Ты патрэбны уніі. Так, менавіта ты можаш паўплываць на наш сервер і яго сэрца, спаун. Зараз ідзе конкурс па рэнавацыі спауна, і кожны можа ўдзельнічаць. Нават без ліцэнзіі. Проста зрабі скріншот свайго будынка і дашлі яго ў спецыяльную Google форму. Калі твая пабудова адпавядае правілам, яна можа з'явіцца на спауне. І гэта яшчэ не ўсё. Мы правядзем галасаванне за лепшыя пабудовы і будуць абраны 3 пераможцы, якія змогуць выбраць сваю ўзнагароду. Дыяменты альбо ліцэнзійны аккаунт Майнкрафт. А ўсе аўтары пабудоваў, што трапяць на спаун, атрымаюць уласную статуэтку ўнутры свайго будынка. Так што не чакай, пабудуй гісторыю разам з намі.